Жыве Беларусь! Сёння, 26 студзеня, дзень так званых выбараў у Беларусі. Выбараў, дзе не будзе ніякага выбара, дзе ў чарговы раз будзе прызначаны узурпатар улады ў Беларусі Александр Лукашенко. І мы, беларусы, тут сёння сабраліся выказаць свой пратэст і непрыняцце гэтых псеўдавыбараў. Запрашаю першага да слова лідара нацыянальна-вызвольнага руху «Вольная Беларусь» Зенона Пазняка. Калі ласка. Вітаю, шановная грамада. Мы сабраліся тутака, каб засведчыць інфармацыю аб безвыбарах у Беларусі. Дзейнічае лукашысцкая прапаганда, няма свабоды слова ў Беларусі, хаця беларускі народ добра ведае, што там адбываецца. Тым не менш, не ўсе ведаюць гэта на захадзе. І наша інфармацыя, наш інфармацыйны пікет аб тым, каб расказаць, што там адбываецца ў Беларусі, што гэта такое, як гэта ацэньваць і каб гэта інфармацыя распаўсюджвалася. Дзеля гэтага мы зробім відэафільм і памесцім яго ў інтэрнэт. І так аб безвыбарах, якія адбываюцца ў Беларусі. Фактычна адбываецца чарговы захоп улады Лукашэнкам. Не дзейнічае заканадаўства, не дзейнічае фактычна канстытуцыя, дзейнічае толькі воля той хунты, якая распараджаецца. Што адбываецца? Засекрэчаныя выбарчыя камісіі. Засекрэчаны людзі, якія ў выбарчых камісіях. Гэта унікальная з'ява. Ніхто не ведае, хто ў камісіях. Сакрэт зрабілі. Далей, фактычна, няма незалежных назіральнікаў за выбарамі. Сваіх назіральнікаў, там ёсць прыўладныя партыі, яны будуць дзеля віду трымаць, але рэальна ніхто за выбарамі назіраць не будзе. Пастаўленыя на вушы міліцыя, спецназ, ветэраны міліцыі і нават войска. Яны павінны ездзіць, патруляваць, глядзець, каб усё было ў парадку, у тым парадку, які яны хочуць. Значыць, вось гэта ўсё паказвае, што калі падключаюць войска, падключаюць спецназ, падключаюць міліцыю, людзей палохаюць, калі яны абавязкова пашлі на выбары, гэта гаворыць аб тым, што рыхтуецца спецаперацыя, фактычна ваеннага кшталту. Таму што я не ведаю такога выпадку, каб задзейнічаныя былі войскі ў час выбараў. Дык вось перад гэтым, за 2 гады да гэтага, была зроблена папраўка ў заканадаўства аб тым, што войска мае права страляць у дэманстрантаў, калі яны будуць нейкім чынам паводзіць сябе не так і не несці за гэта ніякай адказнасці. Вось гэта ўжо дзейнічае, і гэта дзейнічае для запалохавання людзей. У чым сэнс гэтага запалохавання людзей? Заўважце, увесь час, як праводзіліся гэтыя нелегальныя выбары, так сказаць, увесь час стараліся загнаць людзей на выбары. Любымі спосабамі. Асабліва залежных студэнтаў папярэджвалі, што калі яны не пойдуць на выбары, яны будуць адчыслены, будуць з інтэрната выгнаны, гэтак далей. Таксама дзяржаўных служачых, таксама людзей, якія ў войску, гэтых людзей, якія працуюць у дзяржаўных установах. І цяперака робяцца спіскі, робіцца націск, каб людзі пайшлі на выбары. Галоўная задача – загнаць людзей на выбары. Усе ведаюць, што выбараў няма. Але калі людзі не пойдуць на выбары, то як іх сфальсіфікаваць? Трэба ж напісаць 85%, а людзей няма. Так вот, увесь час заўважце, увесь час, як існуе гэты рэжым і гэтая фальсіфікацыйная машына, увесь час галоўная задача – загнаць людзей на выбары. І вось гэты страх наганяння, гэты кантроль, гэтая прапаганда
толькі для таго, каб было відавочна, што людзі прыйшлі галасаваць. А там яны напішуць, што захочуць. І цяпер заўважце, увесь час на працягу ўсіх гэтых псеўдавыбараў псеўдаапазіцыя, якая падпарадкоўвалася фактычна Маскве, пачынаючы з 2000 года, калі яна была створана, увесь час яны ставілі задачу, каб людзі ішлі на выбары. Увесь час таксама гналі людзей на выбары. І якая была метода? Метода, што трэба ісці галасаваць супраць узурпатара. У 2004 годзе Лукашенко задумаў прадоўжыць сваё прэзідэнцтва навечна. Была зменена Канстытуцыя і быў прыдуманы рэферэндум. І на гэты рэферэндум павінны былі прыйсці людзі прагаласаваць, што ён мае права выбірацца шмат разоў. Гэта парушэнне Канстытуцыі, гэта парушэнне ўсіх законаў, гэта парушэнне дэмакратычных правілаў. І, канешне, на такі рэферэндум нельга было ісці. І з нашага боку, з боку Народного фронта, кансерватыўна-хрысціянскай партыі вялася вялікая работа по байкоту, што не можна ісці на гэтыя выбары, бо калі не прыйдзе 67%, калі не прагаласуе пэўная колькасць, нават калі ён незаконны, то ўжо нічога не зробіш. І што вы думаеце? На вушы была пастаўлена уся, як кажуць, уся агентура. Усё было, былі кінутыя вялікія грошы. І вся эта псеўдаапазіцыя, усе гэтыя АГП, усе гэтыя партыі, усе гэтыя лябэчкі, якія цяпер яшчэ існуюць, усе яны крычалі: ідзі галасаваць і скажы яму сваё «нет». І гэта прапаганда на людзей, якія, мала цікавіліся палітыкай, думалі, сапраўды, я ж пойду прагаласую супраць. Ён не разумеў, што галасы яго не лічацца. І вось так прадаўжалася ўвесь час. Маўляў, ідзіце на выбары, прагаласуйце супраць. Мы супраць Лукашэнкі. А на самай справе это было спрыянне фальсіфікацыі. Я чаму на гэта звяртаю увагу? Сёння тое самае. І здаецца, людзі, іх выгналі, з Беларусі яны вымушаны былі выехаць сюды. Праўда, яны працавалі ў гэтай жа самай сістэме. Там всякія там міліцыі, якія працавалі, былі там міністрамі культуры, там амбасадарамі і так далей. Тут яны сталі вялікімі дэмакратамі. І што яны робяць? Яны робяць тое самае. Яны заклікаюць адсюль, з Варшавы, з захаду: ідзіце на выбары, выкрэсліце ўсіх. І гэтым самым вы прадэманструеце, што вы супраць узурпатара. Як быццам узурпатар не ведае, што ўвесь народ супраць яго ў 2000 годзе гэта даказаў, калі мільёны людзей выйшлі на вуліцу. Гэта вельмі важна, таму што гэтая публіка, яна ўвесь час працавала на гэты рэжым. Яны прыкідваюцца дэмакратычнымі лозунгамі і кажуць, што трэба байкатаваць, што трэба рабіць байкот усей эканомікі Беларусі. Трэба спыніць чыгуначны транспарт. Трэба спыніць дзеянні эканомікі беларускай. Трэба, адным словам, тое, што робяць санкцыі. І вось гэтыя санкцыі прывялі да таго, што эканоміка ўся пайшла ў Расію. Людзям стала горш, немагчыма купіць элементарныя прадметы, немагчыма выехаць за мяжу, вельмі цяжка. Не дзейнічае ні Белавія, не ходзяць цягнікі. Это цэлая праблема для людзей. Нават тых, хто хочуць уцячы да этого рэжыму, это вялікая праблема. А ўсё роўна гаворыцца санкцыі, санкцыі ў завяршэнне, ідзіце галасаваць і прагаласуйце супраць. Рабіце вывады, што гэта за людзі, якія прыкідваюцца ненавісцю да Лукашэнкі, ненавісцю да дыктатуры і фактычна гробяць нацыянальныя інтарэсы Беларусі. Разбураецца дзяржава. Яны заклікаюць там бамбаваць Мазыр. Разбураецца наша эканоміка. Увесь гандаль, які быў звязаны з захадам, ён пайшоў у Расію, яго зараз няма. І вось цяпер надыходзіць час, калі можа скончыцца гэтая вайна. Амерыка зараз, куды прыйшоў прэзідэнт Трамп, новы прэзідэнт, я думаю, што сітуацыя зменіцца. І уяўліце, што яна ў гэтым годзе зменіцца. І што адбываецца ў Беларусі? Уся эканоміка, уся прывязка ў Расіі.
Уся прив'язка, нема Лукашенки, так сказати. І з чого ми починаємо? Фактично ми атрымаем паўразбураную дзяржаву. І гэта ўсё зроблена не толькі рукамі Лукашэнкі, але і рукамі тых людзей, якія хаваюцца за непрыняцце дыктатуры і выступаюць за тое, каб санкцыі была знішчана наша дзяржава. Не трэба ніякіх эканамічных санкцый. Акрамя шкоды яны нічого не прыносяць. Некалькі год уже, з 2000 года, з 2001 ідуць гэтыя санкцыі. Які вынік? Акрамя шкоды людзей, нічаму яны не прывялі. Дык вось, гэтыя выбары, якія адбываюцца, яны прыводзяць да фактычна працягу узурпацыі ўлады, і узурпатар не хавае сваіх інтарэсаў. Першы інтарэс, які ў яго ёсць, захаваць гэтую ўладу. Другі інтарэс – гэта пастарацца зрабіць нейкую падставу для прапаганды, што выбары былі легітымныя. Вот для гэтага трэба, каб людзі пайшлі на выбары і нейкім чынам гэта як аргумент паказваць. Наконт легітымнасці могуць пра гэта забыцца. Ніхто не прызнае гэтыя выбары, гэта відавочна. А вот наконт узурпацыі ўлады, так, яна будзе. Яна будзе, але вельмі важна, каб ведалі, якім спосабам, якім чынам, якія метады ўжываліся, і каб было ясна людзям, якім яшчэ было не ясна, што гэта захопленая ўлада, гэта узурпатар, гэта чалавек нелегітымны. Але ён не скрываецца, ён зразумеў, што калі ўлада будзе ў яго руках, уся роўна з ім будуць лічыцца. Таму што ў палітыцы так, шмат ёсць і Кім Чен Ін ёсць, шмат ёсць узурпатараў, і тым не менш, па факту яны валодаюць уладай. І ўзнікаюць такія сітуацыі, калі трэба уступаць, трэба прызнаваць існаванне гэтай улады. І Лукашенко ўжо дастаткова гэтага, ён гатоў, як кажуць, учапіцца ў гэтую уладу і быць нелегітымным прэзідэнтам. Фактычна, вот гэтая спецаперацыя засведчыла, што ён гатоў трымаць уладу ў тым статусе нелегітымным, якім ён ужо, як кажуць, ва ўсім свеце знаёмы. Для нас гэта таксама небяспечна, таму што тая ўлада, якую ён валодае, яна праводзіць антынацыянальную палітыку, яна праводзіць геноцид, яна праводзіць рэпрэсіі, тысячы людзей у турмах. І калі у гэтым годзе, дай Божа, здарыцца тое, што сітуацыя з вайной будзе закончана, мы так спадзяёмся, то тады ўзнікне пытанне аб перамовах. І хто будзе на гэтых перамовах удзельнічаць. Вот ён хоча, як кіраўнік улады, на гэтых перамовах удзельнічаць. Калі гэта будзе так, мы павінны выставіць народную альтэрнатыву. Таму што не можа чалавек, які знішчае народ, які праводзіць рэпрэсіі, вызначаць яго лёс. А фактычна, юрыдычна так можа здарыцца. Вот што абазначаюць гэтыя нелегітымныя выбары, што абазначае гэтая аперацыя, якую яны праводзяць. Гэта аперацыя супраць нашага народа. Гэтыя звесткі, якія мы тут гаворым, якія будзем гаварыць, тут прысутнічаюць людзі, якія сядзелі ў лукашысцкіх турмах, якім удалося прыехаць, яны раскажуць, што там адбываецца. Вось гэты месседж, гэта павінна ведаць уся Польшча, уся Еўропа. Мы стараемся, каб гэта дайшло, каб нам гэтыя людзі, дэмакраты, якія ёсць за мяжой, каб яны памагалі Беларусі, каб скончылася гэта дыскрымінацыя беларусаў па ўсім свеце, каб яны убачылі, зразумелі, што беларускі народ змагаецца супраць гэтага рэжыма, што ў 2000 годзе, ў 2020 годзе ён выйшаў 1 мільён на гэтае змаганне. Гэта ўсё засталося. І яшчэ я хачу паведаміць, што, не гледзячы на гэтую камедыю, якая адбываецца сёння, верма, што гэта скора скончыцца. Верма, гэта вісіць ужо ў паветры. Скончыцца гэта рэжым, скончыцца гэтая вайна. Ніякай перспектывы ў іх няма. Будзьма упэўненыя і будзьма цвёрда стаяць на нашай пазіцыі вольнай Беларусі, на нашай пазіцыі барацьбы. Жыве Беларусь! Шановная громада,
Сёння таксама жалобная дата ў гісторыі Беларусі. 2 гады таму, баронячы ўкраіну, гераічна загінуў беларускі ваяр Эдуард Лобаў. Прапануем ушанаваць яго памяць хвілінай маўчання. Слава героям! Да слова запрашаецца паплечнік і блізкі сябар Эдуарда Андрэй Цянюта. Калі ласка. Вітаю усіх. Я не рыхтаваўся, але скажу пару слоў, што Эдуард Лобаў быў чалавек з жалеза, надзейны сябар і паплечнік, на якога можна было заўжды разлічваць. Мы з ім пазнаёміліся у беларускім войску. Гэта было ў 2009 годзе. Ну ж, якую гісторыю пра яго распавесці, што гэта быў той чалавек, на якога можна было заўжды разлічваць, які заўжды мог табе дапамагчы, прыйсці на дапамогу. Гэта быў годны і адданы сын Беларусі і сапраўдны беларускі патрыёт. Ну, да прыкладу, хачу згадаць такі выпадак, калі мяне закінулі на вайсковую гаўптвахту, і ён узяў улёткі, і улёткі зрабіў па вайсковаму беспредзелу вайсковай часткі, расклеіў гэтыя улёткі на тэрыторыі часткі і вакол часткі. І гэта скончылася для яго таксама тэрмінам на гаўптвахце. Ён быў сапраўды адданы беларус, і таму, як пачалася вайна, ён паехаў дапамагаць украінскаму народу і абараняць нашу незалежнасць. Ну, ён заўжды застаецца з намі, сярод нас, і я спадзяюся, што у будучыні вуліцы ў Беларусі будуць насіць яго імя. Жыве Беларусь! Памятаем Эдуарда! Слава герою! Слава Украіне! Гаспадарства, сёння падчас гэтай камедыі ці трагікамедыі, якую ладзіць Лукашенка, варта памятаць пра палітвязняў, якія тысячамі пакутуюць і церпяць у вязніцах. Сёння сярод нас ёсць колішнія палітвязні, і я хачу запрасіць да слова Віктора Пархімчыка. Добрый день, паважанае гаспадарства. Дзіўныя рэчы адбываюцца, калі заўважыць вакол нас. 300 гадоў уже знішаюць беларускую нацыю, а мы ўсё роўна тут і зараз стаім. Так, шмат каму з нас выпала доля прайсці праз выпрабаванні, якія нам лёс падкідвае для таго, каб наша дзяржава існавала. І мы тут стаім разам і размаўляем і паміж сабой і адчуваем усю гэтую тоеснасць. Не мы першыя, не мы апошнія. Спадзяюся таксама, што гэта ўжо будзе недоўга і хутка наша мара аб свабодзе здзейсніцца. І я б хацеў сказаць, што все гэтыя выпрабаванні яны не дарма. І гэта вельмі добра адчуваецца, вельмі добра разумеецца вось сярод тых беларусаў, якія ў тым ліку прысутнічаюць зараз тут і зараз. Таму, паважанае гаспадарства, дзякую за тое, што вы ёсць. І у нас
заўсёды будзе будучыня. Таму ж да таго момента, пакуль будуць беларусы, нават коштам тых пакутаў, якія нам прыходзіцца прайсці, бо мы не адзіны народ, які пра гэта праходзіць. Такіх прыкладаў немало. Але ж мы ўсё роўна тут. Дзякуй. Да слова запрашаецца сябра Вольнай Беларусі Галіна Пазняк. Свою так званую вертыкаль Лукашенко пачынаў з Менскага гарсавета. І што вельмі ўразіла мяне асабіста, як ён прыйшоў у гарсавет і ішоў са сваёй аховай, як танк. І каб была сцяна, пайшлі б па сцяне, каб былі людзі, пайшлі б па людзях. Гэта быў такі вобраз жахлівай злобы на ўсе і ўся. І вось ён пачаў нішчыць не толькі эканоміку, ён пачаў нішчыць наш беларускі свет, нашу беларускую мову. І колькі нашы лепшыя паэты, нашы лепшыя людзі заклікаюць нас супраціўляцца гэтаму. Сёння на пласе родная мова, вырваць жывую мусім з вагню. Слова «кахаю» слабое слово, мужнае слово «абараню». Вось гэтыя словы Ларысы Геніюш, нашай паэткі, яны павінны быць у нашых сэрцах. Бо калі пераможа Украіна і калі стане Беларусь вольная, у нас будзе задача не толькі паднімаць нашу эканоміку, але паднімаць наш беларускі свет, который сёння душыцца рускім светом. І некаторыя ёсць лукашэнкаўскія журналісты, якія прыносілі рускі свет у нашу беларускае жыццё, прыехалі сюды у Варшаву і хваляцца па Фейсбуку, што яны вельмі добра вывучылі і гавораць на польскай мове. Гэта, конечно, вельмі добра і правільна, бо краіна, якая нас дала нам прытулак, і мы павінны ей быць удзячны. Але гаварыў ён пра гэта па-рускі, рафінаванай рускай мовы. Сведчыў пра тое, што ён вельмі здольны, ён змог авалодаць польскай мовай, а сваю мову гэта не важна. Это вельмі вялікая памылка і крыўда нашай бацькаўшчыне. Бо наш беларускі свет мы павінны адраджаць у сваім сэрцы. І яшчэ вялікі наш Максім Богданович таксама заклікаў: не бядуй, што хмары сонца свет схавалі, нарадзіцца мусіць бура з гэтых хмар. Праўда, ўсё прыціхла, бор замоўк і хвалі. Але будзе бура, чым мацней удар. Я хочу вас заклікаць, як і нашы паэты, для таго, каб у нашым сэрцы гэты беларускі свет пашыраўся, каб мы ведалі сваіх герояў, сваіх вялікіх людзей. І каб гэты беларускі свет мы прынеслі у Беларусь, калі яна стане вольнай, і змаглі адрадзіць духоўна нашу бацькаўшчыну. Мой беларускі свет, не пакідай мяне. Это слово яшчэ аднаго паэта, Зянона. Я думаю, што мы з вами здолеем аднавіць не толькі эканоміку Беларусі, але наш беларускі край, беларускую мову, беларускую культуру, багатую, прыгожую, самую лепшую. Жыве Беларусь! Да слова запрашаецца лідар руху салідарнасці разам Вячаслаў Сіўчык. Жыве Беларусь!
Шановні сябры, на жаль, уже больше 30 гадоў при ўладзе Беларусі ўлады Лукашэнкі. Сёння зноў трагічная дата беларускай гісторыі, бо гэты выбарчы фарс, чарговы выбарчы фарс, это здзек над беларускай нацыяй, бо права беларускага народа выбіраць уладу забрали в далеком листопаде 96 года. И с того часу люди отдельно, а ўлада отдельно. И той страшный час сталинских часов, які наступил после кровавой недели 9 жніўня 2020 года, он еще тлумачится тем, что апошний выборчий фарс отбывался в часы гибридной войны России супраць Беларуси и падчас сусветной пандемии. После этого, как вы ведаете, штодзень катуют белорусов, захопліваюць, сажаюць. Больш 10 000 палітвязняў за гэты час. І сёння, покуль мы з вами в Варшаве, зноў кагосьці з беларусаў схапілі, зноў кагосьці збіваюць і катуюць. Жахлівая сітуацыя. Бо мы крыху згубілі час. Выбарчы фарс — это яшчэ тэхналогія. І гэта тэхналогія, калі ад людзей нічога не залежыць, можа быць прыменена в любой краіне. Гэта дастаткова проста зрабіць. Мы, на жаль, не папярэдзілі чалавецтва. Бо не забывайте, что банда Лукашэнкі, яна была еще наперадзе банды Путина, и Беларусь была менавіта полигоном. Але ж ёсць заўсёды надзея. Сёння і светлы дзень, потому что сёння дзень народзінаў Міхася Жизневского, беларускага героя. На жаль, практычна все под контролем, и не гушала СМИ, что ён яшчэ непаўнагадовым вымушаны был з'ехаць з Беларусі ад циска КГБ. Але ж в Украине, в тяжких умовах, и он застался абсолютно светлым человеком, героем сапраўдным Украины, про его все ведают. И, конечно, просто абсолютно несправедливо, что на сегодняшний день нема суда над забойцами Міхася Жизневского, над іншими забойцами Небесной Сотни. Это показчик, какие же силы зла есть в свете. А лишь мы верим в добро. І віримо в мужність тих людей, які не здалися лукашенківській банді. Тому що сьогодні виборчий фарс, він ще чим небезпечний, він більш небезпечний, ніж 2020 года. Це тим, що практично Москва рихтується до сусветної війни. І це стоїть, на великий жаль, на повестці дня. Білоруси застануться, надто моцний народ. Бо з пакалення ў пакаленне мы маем герояў. Маем і сёння герояў. Пра іх часткова тут казалі і яшчэ скажуць. І мы маем велічныя даты. Таму я вас вельмі прашу і запрашаю. 1 лютого чарговая велічная дата в гісторыі беларускай нацыі. Калі в 1863 годзе в Вільні быў створаны часовы ўрад Літвы і Беларусі, і пачалося паўстанне на нашых землях. Кто может, запрашаю, о 14 године 1 лютого в субботу долучайтесь до акции ушанавання, якую будет проводить Рух Солидарности разом с палітвязнями, белорусскими поляками. Цитадель, башня Страчень, припинок Цитадель 01 185 автобуса. Бо вельмі тяжко сёння. Я не ведаю больш тяжкого часу для беларускай нацыі, чым менавіта цяпер. Я асабіста ведаю недзе каля 200 палітвязняў, якія сёння в турмах. Жахліва там штодзень. Але ж мы выжывем, калі будзем верыць свой народ. Ён паневолены, але яшчэ жывы, і его не знішчыць. Бо Беларусь жила, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дзякуй. До слова запрашаецца сябра Вольнай Беларусі Валер Буйвол. Шановныя сябры, тое, што сёння і папярэднія тыдні адбываецца ў Беларусі, ёсць тыповы тэатр абсурду. Паглядзіце, якія кічавыя формы набрала ўжо и официозная пропаганда, и вся эта
псевдоэлекторальная процедура лукашистская. На это просто соромно глядеть. Збираюць натоўпы па некалькі сотняў асобаў, в асноўным маладых, аплочаных, падстаўных статыстаў, якія махаюць лукашысцкімі шматамі чырвона-зялёнымі, спяваюць абсалютна нейкую кабацкую кічевую песню «Батька у нас крутой, в мире один такой». Это ж, слухайте, додуматься треба до такого. Такое низкое, беспардонное жанру не было нават в советских выборах, якія мы памятаем старейшие люди. Это значит, что скаламучена и поднялась вверх в атмосферу над нашей землей самая низкая, самая паскудная, самая недостойная и гнусная то, что было на нашей земле. И вось псевдооппозиция, якая кіруецца з Москвы, прапануе нашим людям, творчим людям, работникам, працаўнікам, сотням тысячаў і мільёнам беларусаў ісці ў гэтую атмасферу, акунуцца туды, в эту электоральную клоаку, стать ее часткой, неважно под какими лозунгами, долучиться до этого так званого марафона единства, якое завел лукашизм теперь. Но это просто недопущально, так не может быть. Это есть элементарная моральная, политичная, этичная гигиена. И наши люди разумеют это. И они уже отвернулись от режима. Гляньте, так званые ДМСМИ, незалежные это медиа, они ж не поведомляют ніяким чином, что отбывается апошнім часом на Беларуси, якія есть настрои людей. Подается только информация про подеи, якія есть на поверхне. Значит, як подае все это лукашистская телевизия, як приходят там милиционеры, голосуют на попереднім голосовании, як заганяют туды, и они веселые такие, идут до урнаў, розныя залежныя катэгорыі грамадства, студэнты, там дзяржаўныя служачыя, а не даецца ніякой інфармацыі. А што збіраецца рабіць наш Беларусь, які не ёсць так залежны ад рэжыма? Вядома, што людзі не хочуць ісці на гэтыя выбары і не пойдуць большасці. Менавіта таму мабілізаваны ўсе сілы і магчымасці для таго, каб надурыць людзей і завабіць іх туды. Я вспоминаю, як выглядаў сапраўдны народны байкот, да якога заўсёды заклікала наша партыя, наш беларускі народны фронт под кіраўніцтвам Зенона Пазняка. Заходзіш в школу, дзе выбарчыя участкі, і бачыш велізарная, пустая прастора, якая звініць просто пустотой дзе-небудзь у актавым або фізкультурным зале школы. И сидят як египетские мумии, это несчастные чальцы выборкаму. И никто до их не подходит. Зазираешь у списы, якія лежат перед ними, а они пустые, где-неде там расписавший некий человек. Это значит, что люди отвернулись от режима. Это значит, что народ живе параллельным жыццём и не злучается, не успрымая этот режим як свой, як свою ўладу. Это вельмі важно, каб под уладай утварилася пустэча, каб режим правіс у этой пустэчы, каб у яго не было перспектываў, потому что менавіта з гэта, з таго, што люди адвернуцца ад режима, и пачынаецца фінальная частка, и режим падае. Режим разумеет это, и тому всеми силами имкнется загнать людей на этой выборчий фарс. Ну, еще одна тема. Мы тут собрались каля помника великому Костюшку. Треба вспомнить жыццё, яскравое, драматичное жыццё этого человека,
сына нашей земли. Вось гляньте, калі да яго прыйшоў толькі што зайшоўшы на трон цар Павел I, прыйшоў вызваляць яго і некалькіх ягоных паплечнікаў у 1792 годзе, 1796 годзе. І было это, дарэчы, не ў лёхах Петропавловской крепости, як думае большасць людзей, а в Мармуровым палаце над Невой, то цар такую зрабіў прапанову, што калі вы не хочаце служыць, пан Касцюшка, у расійскім войску, то дайте клятву, што ніколі не будете воевать супраць Расійскай імперії. І наш рыцар, романтык, сын сваёй эпохі, даў такую клятву. І калі потым праз некалькі гадоў да яго звярталіся французы, якія воевалі супраць расейцаў і прапанавалі яму генеральскую пасаду і удзел у вайне супраць Расіі, ён датрымліваўся этой клятвы. Мы, цяперашнія людзі, в нашым змаганні супраць Расійскай імперіі павінны паведаміць: ніякіх клятваў, ніякіх дамоўленасцяў з Расіяй нельга трымацца. Яны парушаць все. Іхняя задача знішчыць і нашу краіну, і Польшчу, і все, што стаіць на іхным шляху. Яны ідуць да апошняга моря. Не можа быць ніякай дамоўленасці з дзікай ардой сходняй. І таму трэба ісці ў нашым змаганні до конца, до поўнага вызвалення нашай землі, нашай краіны, до таго моманту, калі мы прыступім да аднаўляльнай працы і да нармалізацыі жыцця на нашай беларускай землі. Дзякую. Жыве Беларусь! Гаспадарства, зноўку і зноўку мы павінны узгадваць імёны нашых герояў, палітвязняў, якія церпяць у лукашэнкаўскіх вязніцах. І не толькі ўзгадваць і нагадваць гэтыя імёны еўрапейскім палітыкам ды іншым уплывовым асобам, але і дамагацца таго, каб прыкладаліся ўсе магчымыя практычныя дзеянні на вызваленне гэтых людзей. Волю усім палітвязням у Беларусі. Свабоду палітвязняў! Запрашаю да слова колішнюю палізняволеную Ірыну Шчасную. Вітаю, шановне гаспадарства. Я б хотела вам сказаць, што зараз з асабістага досвіда я разумею, што шмат беларусаў памыляюцца. Памыляюцца і тым, што людзям падаецца, што так, безумоўна, пагроза рускага свету існуе, але нібыта ёсць яшчэ нейкая адлегласць, нібыта рускі свет яшчэ не канчаткова тут. Дык вось, з уласнага досведу я скажу, рускі свет тут. Мне давялося пэўны, і я лічу, немалы час паглядзець на гэтую сістэму знутры. І я пабачыла тых людзей, якія завуць сябе вайскоўцамі. І я бачыла перад сабой не лукашыстаў, не людзей, якія падзяляюць палітыку Лукашэнкі. Я бачыла перад сабой людзей, якія ненавідзяць усё, што звязана з Беларусю. Нават таго самага Лукашэнку і яго палітыку. Што адбываецца ў гэтых катавальнях? Людзі, палітвязняў катуюць не толькі пакараннямі і шыза. Палітвязняў катуюць рускім светам, і гэта без перабольшвання. Любая жанчына, якая вызвалілася з жаночай калоніі номер 4, яна распавядзе вам, як перад лекцыяй о наркаманіі трэба было слухаць «Я рускі шаман, а ці матушка земля», там гэтай дзелкі, якая спявае. Што гэта? Не катаванне, і нічога нельга з гэтым зрабіць. Я сутыкалася з тым, што
мне погрожали забрать книжки только тому, что яны на родной мове. Вы разумеете, у Беларуси мне погрожали забрать книжки за родную мову. Гэта пагражалі не лукашысты. Гэта пагражалі тыя людзі, так званыя афіцеры, якія жывуць і штодня чакаюць рускія войскі. Чакаюць, пакуль Путін сядзе ў палац незалежнасці і скажа: ўсё, мы прыйшлі. Натуральна, я вызвалілася. Я пачала цікавіцца лёсам сваіх сяброў. Маці аднаго хлопца распавяла мне, што мой сябар больш за месяц прасядзеў у ШИЗА за сціплыя словы падтрымкі Украіны. Яны катуюць палітвязняў рускім светам. І гэта адбываецца сёння, зараз, гэта было учора, і гэта будзе заўтра, калі сітуацыя не зменіцца. Сітуацыя можа змяніцца, калі кожны з нас будзе менш дбаць пра сябе, а больш дбаць пра радзіму. Я пераканана, што прыйдзе той дзень, калі ўсе мы павернемся дадому. Дадому, якім не будзе рускага свету. Да вольнага нашага беларускага дома. Жыве Беларусь, слава Украіне! Дякую, Ірина. До слова запрошається сябра Вольної Білорусі Павел Усов. Жыве Беларусь. Шановне господарство, сёння было сказано вельмі шмат важных, гучных, сцвярджальных словаў адносна таго, што адбываецца ў Беларусі, адносна таго, што адбываецца тут і з якім лёсам, гістарычным шляхам сутыкнулася Беларусь. Былі ўзгаданы людзі, якія загінулі за вольную Украіну, незалежную Украіну, за Беларусь. Былі ўзгаданы людзі, якія ўсцяж церпяць у лукашэнкаўскіх вязніцах за беларушчыну, за дэмакратыю, за вольнасць, за будучыню вольную Беларусь. І вельмі для мяне былі такія важныя, што закранула вельмі моцна словы спадара Віктара, які сказаў, што беларусы змагаліся раней, перад намі і пасля нас. Так вось, што я хацеў бы сказаць. Я лічу, што гэтая бітва, якую мы сёння з вами вядзем, хто знаходзіцца ў Беларусі, хто па-за межамі, павінна быць апошняй. Гэтая бітва павінна быць для нас апошняй, павінна быць апошняй для дыктатуры ў Беларусі, павінна быць апошняй для расійскай імперыі. Мы не павінны перакладаць адказнасць гістарычную, лёс гэтай барацьбы на нашых дзяцей і на нашых унукаў. І мы павінны зрабіць усё, што ад нас магчыма. Сваімі ведамі, сваімі высілкамі, сваёй энергіяй, сваёй актыўнасці, каб завершыць гэтую бітву, бітву цывілізацыі, бітву экзістэнцыяльную паміж добром і злом у наш час, за наше пакаленне. Каб не адкладаць яе, бо гэтая бітва цягнецца ўжо не адно стагоддзе. Вось якраз студзень драматычны вельмі ў гісторыі Беларусі. У 1797 годзе у Петербургу сабраліся тры імператары: прускі, аўстрыйскі і Кацярына Вялікая, якія падпісалі апошнюю тайную дамову адносна таго, каб усё, што было звязана з Рэччу Паспалітай, Вялікім княствам літоўскім, было сцёрта навекі з гісторыі. Яны намагаліся сцерці і імя гістарычнае Польшчы, імя гістарычнае Беларусу Вялікага княства літоўскага. У іх не атрымалася. 162 гады таму, літаральна ў студзені, распачалося студзеньскае паўстанне 1863 году. На нашых землях яно вядомае як паўстанне Кастуся Каліноўскага. На падаўленне гэтага паўстання Расія кінула больш за 100 000 войскаў. Была знішчана эліта беларушчыны, эліта Вялікага княства літоўскага. Дзесяткі тысяч беларусаў, сем'яў, шляхты было саслана ў Сібір. Все было зроблена за часоў Мурав'ёва-вешальніка, каб Беларусь ніколі не адрадзілася. Ніколі, ні мова, ні культура і, перш за ўсё, ні памяць. Але ўсё адрадзілася. Гэта жыве ў нас.
3 гады таму Расія зрабіла наступны крок для знішчэння не Украіны, а нашай цывілізацыі і памяці Вялікага княства Літоўскага, цывілізацыі, якая дбала і змагалася за свабоду. Гінуць сотні, тысячы людзей пад расійскімі ракетамі, і вайна ў тым ці іншым выпадку пераносіцца на Беларусь. І гэта не скончыцца мірнымі перамовамі, калі гэтыя мірныя перамовы не прывядуць да капітуляцыі Расіі. Мы змагаемся не толькі супраць Лукашенка. І гэтыя выбары так званыя, гэта не выбары Лукашенка, гэта выбары той сістэмы, якую навязала нам Расія яшчэ шмат гадоў назад і пацвердзіла гэты іх выбар цывілізацыйны ў 94-м і ў 96-м годзе і пацвярджае яе ўвесь час. Гэта Расія разам з Лукашенка змагаецца супраць беларусаў, вынішчае іх мову, вынішчае іх памяць, вынішчае іх традыцыі. І таму на сённяшні дзень і на бліжэйшую перспектыву яшчэ раз скажу, што мы павінны зрабіць усё, каб гэтая бітва, сённяшняя бітва, якую мы вядзем на фронтах ва ўкраіне, на палітычных фронтах тут, на палітычных фронтах у Беларусі, скончылася канчаткова перамога. І эта перамога была не толькі тым, што мы скінем Лукашенка, а тым, каб Беларусь у будучыні будавалася на прынцыпах праўды, свабоды, незалежнасці і нацыянальнай культуры. Бо ўся праблема ў тым, што як толькі ў палітыку забіраецца хлусня, як толькі палітыка пачынаецца з маніпуляцый і падменаў паняццяў, прыходзіць дыктатура. Дыктатура – гэта сінонім слова хлусня. І змагаючыся за свабоду, за дэмакратыю, мы павінны заўсёды памятаць, што мы змагаемся за праўду. Жыве Беларусь! На завершэнне нашай акцыі хочацца заклікаць: гуртуймася, яднаймася і працягваем нашу барацьбу за нашу слаўную, вольную Беларусь. Русский свет, вон з Беларусі! Жыве Беларусь! Дзякуй усім!